Мінск за лічаныя хвіліны ператварыўся ў Венецыю. Замест вуліц – каналы. Распавядзім, як людзі ратуюцца ад вады. З вамі Вольга Старасціна. Распачынаем аб'ектыў з навінамі па-беларуску і без цэнзуры. Першы канфлікт на памежжы. Он их начал подстригать, некоторые из них сели в фуру и просто начали ехать, чуть ли не давить людей. Кому выгодно нагнетать обстановку? Вуліцы ператварыліся ў рэкі, а ў будынках б'юць фонтаны. Якія разбурэнні прынесла непагадзь? Распавядзем пра найноўшую справаздачу Пентагону. Выведка ЗША апублікавала рапарт пра НЛА. Затопленыя вуліцы, паркоўкі, гандлёвыя цэнтры. Мінск апынуўся пад моцнай залевай. Уначы ж гразавы фронт са шквалістым ветрам абрынуўся на ўсходняй вобласці краіны. Пашкоджаныя будынкі, аўты, парушанае электразабеспячэнне ў сотнях населеных пунктаў, перадусім на Віцебшчыне. А сёння за моцнай залівы сталіца стала ў 10-бальным транспартным корку. Кіроўцы вымушана пакідалі аўты, пасажыры – грамадскі транспарт. Працаўнікі МНС на спінах выносілі менчукоў з вады, падплывалі да іх і на лодках. Моцна затапіла вуліцу Казлова, плошчу з метрака Бядулі, Заводскі раён бліз універмага Беларусь, ды паўднёва-ўсходні мікрараёны Мінску. Ліўдзень вытрымаў дах у гандлёвых цэнтрах Грын-Сіці, на вуліцы Прытыцкага і прастор у мікрараёне Каменная Горка. 10 месяцаў беззаконня і катавання іншадумцаў. Пра падзею Беларусі узгадваюць ва ўсім свеце. Сёння адзначаецца Міжнародны дзень у падтрымку ахвяраў катаванняў. Яго мэта выкараніць бесчалавечнае абыходжанне. Беларусь ратыфікавала канвенцыю супраць катаванняў і прыніжаючы годнасць відаў абыходжання. Падпісала, але ўлады не выконваюць. Што можна зрабіць у гэтай сітуацыі, высвятляў Вітаўт Сіўчык. Сталінізм – слово, якое ўсё часцей выкарыстоўваюць на Захадзе для апісання падзеяў у нашай краіне. Сложно переоценить всю глубину нашего падения в пропасть игнорирования основных прав и свобод, в том числе права не подвергаться жестокому обращению и другим запрещенным видам обращения и пыткам. Сёння праваабаронцы прызналі 515 палітвязняў. Насамрэч, лічба справаў з палітычнай матывацыяй яшчэ большая. У спіс не заўсёды ўключаюць тых, хто абараняўся ад міліцэйскага гвалту. Шмат каго з палітвязняў арыштавалі яшчэ да жніўня. Як, да прыкладу, кансультанта Радыё Свабода і стваральніка тэлеграм-каналу «Беларусь» галоўнага мозгу Ігара Лосіка. У жодзінскім изолятары яго размясцілі ў камеры карцернага тыпу ў падвале. К нему подсадили сокамерника 6 раз судимого с педикулезом. Также на свидании мой муж рассказал мне, что неоднократно он сидел с людьми с психическими расстройствами. Он говорит, был человек, который просто кричал по ночам. То есть вот такие методы психологического воздействия на него использовались. Цягам зняволення Ігар Лосік прынамсі двойчы быў на мяжы жыцця і смерці, трымаючы галадоўку пратэсту супраць абсурдных абвінавачванняў. Калі палітвязень у другі раз абвясціў галадаванне, ён спрабаваў парэзаць сабе руку, і за гэта яго ўкінулі ў карцар. Вось як Ігар тлумачыў гэта жонцы. Я за 40 дней привык не обращать внимания на эти ужасные условия содержания. Но когда мне предъявили 2 особо тяжких статьи, я просто, наверное, потерял голову и не нашел другого выхода, как порезать себе вены, потому что, мы все понимаем, какие сроки светят по данным статьям. И он говорит, столько сидеть я просто, не смогу. Агулам са жніўня праваабаронцы і незалежныя назіральнікі зафіксавалі каля 35 тысячаў незаконных затрыманняў. Яны звяртаюць увагу, што толькі ў перыяд да лютага следчы камітэт атрымаў больш за 4600 заяваў ад беларусаў пра катаванні з боку сілавікоў. Дагэтуль не завялі ніводнай крымінальнай справы. Ніякіх
Усялякія выключныя абставіны, якімі б яны ні былі, стан вайны ці пагроза вайны, унутраная палітычная нестабільнасць ці любое іншае надзвычайнае становішча не могуць служыць апраўданнем катаванняў. Загад вышэйшага начальніка ці дзяржаўных уладаў не можа служыць апраўданнем катаванняў. Гэтае палажэнне Арганізацыі Аб'яднаных Нацыяў афіцыйна ратыфікавала Беларусь. Максімальнае пакаранне за катаванне, якое прадугледжвае 128 артыкул беларускага крымінальнага кодексу, гэта расстрэл. То бездействие, которое демонстрирует Следственный комитет и прокуратура, а это бездействие демонстрируется, как я уже сказал, оно демонстративно, и судя по тому, что постановления об отказе в возбуждении уголовного дела, которые получают жертвы пыток, написаны иногда как под копирку, причем они такие мы их такие получаем в разных концах нашей страны, в разных областях, в разных городах. Праваабаронцы працягваюць збіраць звесткі пра катаванні. У перыядзе са жніўня месяца праваабарончыя арганізацыі фіксавалі і забойствы, і жорсткае збіццё за беларускую мову, і сексуальны гвалт. Павел Сапелка падкрэслівае, грамадству трэба як мага хутчэй скончыць з сітуацыяй, калі катаванні з'яўляюцца будзённасцю жыцця ў Беларусі. Вітал Ціўчык, Белсат. Першы канфлікт на літоўска-беларускай мяжы. Кожную суботу прадстаўнікі беларускай дыяспары ў Літве перакрываюць на 2 гадзіны рух грузавога транспарту, патрабуючы ад беларускіх уладаў адкрыцця для грамадзянаў наземных межаў. Дагэтуль кіроўцы з разуменнем ставіліся да пратэсту і падтрымлівалі патрабаванні. Але сёння хтосьці распаліў канфлікт. Падрабязнасці ў нашым сюжэце. Каля 3 дзясяткаў актывістаў са сцягамі і транспарантамі перакрылі дарогу ў Мядзінінкаі для цяжкавікоў і прапускалі толькі легкавыя аўтамабілі. Гэтак заблакавалі рух 2 дзясяткаў фураў. Затрымліванне руху выклікала нервовую рэакцыю часткі кіроўцаў. Значит, люди Я везу сейчас таблетки, антибиотики, Беларусь, Российскую Федерацию. Если таблетки, мы подходим, договариваемся, люди пропускают. Нет никаких проблем. Послушайте, вы какую позицию отстаиваете? За Беларусь, потому что 515 человек сейчас сидят политически заключенных. Уже больше тысяч. Доўгі час канфлікт існаваў выключна на словах, але раптам некалькі кіроўцаў накіравалі цяжкавікі наўпрост у згуртаванне пратэстоўцаў. Местный провокатор Лауринас Рогяльский пошел и начал подстрекать дальнобойщиков, которые до этого подходили к нам, мы им все объясняли, и они где-то были не согласны, но они не были агрессивны. Он их начал подстрекать, некоторые из них сели в фуру и просто начали ехать, чуть ли не давить людей. То есть, а так как разрешение у нас официальное, мы могли это делать все по закону, вот, они пытались чуть ли не задавить людей, а один из них просто подошел и одной нашей девушке натянул на лицо шляпу и ударил в нос. Умяшацца ў сутычку давялося працаўнікам паліцыі. У выніку паліцэйскія затрымалі аднаго кіроўцу. Рух цяжкавікоў аднавіўся па заканчэнні акцыі. Гэта трэцяе блакаванне памежнага пераходу ў Мядзінінкае, узгодненае з літоўскімі ўладамі. Алесь Баразенка, Белсат. Міністэрства юстыцыі запатрабавала ў грамадскага аб'яднання «Рух за свабоду» прадставіць на праверку дзясяткі дакументаў. Раней падобнае прадпісанне атрымалі Беларуская асацыяцыя журналістаў і Беларускі пэн-цэнтр. Чаму актывізаваліся гэткія праверкі, высвятляла Ірына Дарафійчук. Пасля пэн-цэнтру дэбажу «Рух за свабоду». До 13 ліпеня грамадскае аб'яднанне мусіць прадставіць у Міністэрства юстыцыі запатрабаваныя 25 дакументаў. Это и протоколы кіруючых органаў, и нейкая выходзячая, заходзячая перапіска, а таксама інфармацыя пра фінансавую сродкі, пра маёмасць, пра ўдзел у нейкіх мерапрыемствах і гэтак далей. То есть поўны комплекс пытанняў, якія тычацца дзейнасці арганізацыі. Яшчэ 2 грамадскія арганізацыі Вярхоўны суд днямі ліквідаваў з ініцыятывы Міністэрства юстыцыі. Гэта Беларуская асацыяцыя жанчын-юрыстаў і аналітычны цэнтр «Стратэгія». Маўляў, абедзве арганізацыі цягам 3 гадоў не падавалі ў Мін'юст у належны тэрмін інфармацыю пра сваю дзейнасць. Эканаміст Яраслаў Раманчук, які кіраваў стратэгіяй, адзначыў, што вынік разгляду справы ў судзе быў прадказальным. Канфлікт пачаўся яшчэ з пачатку 2000-х, калі заблакавалі нашу дзейнасць фармальна, заблакавалі шмат грошаў. Вось, быццам мы там не заплацілі нейкія падаткі, хаця мы падпадалі пад гуманітарную дапамогу.
Вось, і з той пары мы асобна, Мін'юст і ўлада асобна. Юрый Губарэвіч падкрэслівае, што яшчэ некалькі год таму Міністэрства юстыцыі ўвогуле не цікавілася дзейнасцю зарэгістраваных грамадскіх арганізацыяў. Пазней стала патрабаваць штогадовых справаздачаў, а летась з'явілася дадатковае патрабаванне паведамляць пра рух фінансаў на рахунку. Мэта ж цяперашніх праверак, на думку палітыка, збор інфармацыі пра непадпарадкаваныя дзяржаве арганізацыі. Я думаю, што это выкананне распараджэнняў асобаў, якія кіруюць краінай, аб тым, што трэба ўсіх пераправерыць, ператрэсці, паглядзець, хто лаяльны, хто не лаяльны. Менавіта па такім крытэрыі далей рабіць выснову, хто мае права заставацца зарэгістраванай арганізацыяй, каго будуць ліквідаваць. Гэтак званыя рэйды на недзяржаўныя арганізацыі адбываліся і раней. Цяпер жа ўлады ўзяліся за найбольш буйныя і ўплывовыя з іх, адзначае філосаф і метадолог Уладзімір Мацкевіч. Узяліся, бо баяцца ўсялякай несанкцыянаванай актыўнасці. Самаарганізацыя актыўнасці чалавечай, якая дае магчымасці грамадзянам нешта супольна рабіць. А наш рэжым, усталяваўшыся ў Беларусі, ён увогуле не церпіць нічога аўтаномнага ад дзяржавы. А якія недзяржаўныя арганізацыі ведаюць беларусы? Запыталіся мы у жыхароў Берасця. Я не ведаю никаких. Вот именно, что государственные партии пусть будут. Есть молодежные партии, вот такие партии я поддерживаю. Белорусские? Да, никакие. БНФ, Объединенная гражданская партия, Белая Русь, также небезызвестная, профессиональные союзы различные. То есть, например, Белорусская ассоциация журналистов, которая, к сожалению, не совсем устраивает нашу действующую власть. Например, союзы письменников, союзы композиторов. Уладзімір Мацкевіч лічыць, што адным падпарадкаваннем недзяржаўных арганізацыяў рэжым не задаволіцца. Спадзяюся, што гэты ціск і гэтая зачыстка ўсё ж такі перайдуць тую рысу, за якой канчаецца беларуская талерантнасць і цярплівасць. І ўрэшце рэшт людзі зразумеюць, што адсядзецца пры гэтым рэжыме не ўдасца. Цяперашняя ўлада, на думку Уладзіміра Мацкевіча, імкнецца зрабіць з Беларусі стэрыльную краіну, населеную паслухмяным народам без непадкантрольнай актыўнасці. Ірына Дарафейчук, Белсат. Вакцынацыю ад каронавірусу можна праводзіць пры любым узроўні антыцелаў, заявілі ў Сусветнай арганізацыі здароўя. У Маскве ж дзе надалей назіраецца рэкордная смяротнасць ад каронавіруса. Рапартавалі пра выпуск першай серыі вакцыны «Спутнік Лайт». У Расіі ім плануюць вакцынаваць тых, хто ўжо перахварэў або быў раней вакцынаваны. Тым часам беларускі міністр аховы здароўя выказаў спадзеў на пастаўкі «Спутніка Лайт» у Беларусь у ліпені. Да навучальнага года хацелі б ахапіць у тым ліку нашае студэнцтва гэтай вакцынай, каб паэтапна вакцынаваць тую катэгорыю насельніцтва, якая пераносіць захворванне найбольш лёгка, але можа з'яўляцца крыніцай заражэння для іншых. «Спутнік Лайт» – аднакампанентная вакцына, то бок патрэбная толькі адна прышчэпка. Паводле звестак Міністэрства аховы здароўя, у Беларусі 2 дозы вакцыны ад каронавіруса атрымалі больш за 5% жыхароў. Для параўнання, у Расіі вакцынавалі 11%, у Латвіі – кожнага 4-го, а ў Літве і Польшчы амаль кожнага 3-го. З краінаў суседак менш за ўсё атрымалі жыхары Украіны. Спецслужбы США апублікавалі справаздачу аб неапазнаных лятучых аб'ектах. У ёй распавядаюцца пра 143 неідэнтыфікаваныя з'явы. Рапарт склалі не на падставе расповедаў простых людзей, а на дзясятках сведчанняў вайскоўцаў. Амерыканскія спецслужбы прааналізавалі даклады вайскоўцаў пра НЛА за апошнія 17 гадоў. У 80 выпадках аб'екты зафіксавалі адразу некалькі датчыкаў. Са 144 пабачаных загадкавых прадметаў удалося ідэнтыфікаваць толькі адзін. Ім аказаўся вялікі паветраны шар. Назваць іншыя заўважныя аб'екты ў Пентагоне не змаглі. У дакуменце няма выразных сведчанняў магчымага пазазямнога жыцця. Аднак і існаванне іншапланетнікаў у рапарце не выключаюць. Справаздачу пра НЛА зрабілі на запад Кангрэсу ЗША. Палітыкаў і ваенных цікавіць не столькі пытання пазазямных цывілізацый, колькі выяўлення новых узбраенняў канкурэнтаў – Расіі і Кітаю.
Заўтра ізноў грозы і шквалісты вецер, затое бяспечна і прыемна ля экрану тэлевізара, дзе транслюецца Белсат. Заставайцеся з намі. Заўтра о 13 гадзіне ў нашым эфіры традыцыйны нядзельны стрым, а о 21 гадзіне апошні ў гэтым сезоне тыдзень з кулеем, дзе даведаемся, як распільваюць Беларусь і хто зарабляе на высечцы нашых прыгожых лясоў. На гэтым развітваюся са гаспадарствам. Усяго вам самага добрага.